Гэты ўрывак павінен быць хутчэй за ўсё запісаны ў бібліятэцы. Але паколькі ў нас у кляштара такой агульнай бібліятэкі няма, а паліцу з кніжкамі вы бачыце ў кожным другім выпуску, то думаю, што это не найгоршае месца расказаць вам пра асобу, которая павінна была быць забітая, а выжыла. Гэтай асобай з'яўляецца хлопец з другога раздзелу кнігі «Зыходу», і, в прынцыпе, ўся кніга «Зыходу» будзе прысвечана вось гэтаму хлопцу, гэта Маісей. І можна пра яго шмат чаго распавядаць. Можна распавядаць пра яго адносіны з Богам, можна вучыцца ў яго даверу да Бога, можна вучыцца ў яго спосабу размаўляння з Богам, такого радыкальнага падыходу да сваёй веры. Але мы сёння будзем вучыцца вельмі нетыповай рэчы у маленькага Маісея, такога немаўляка. І гэта рэч такая вельмі важная, а для мяне асабістая, таму што на маёй першай святой імшы мой сабрат Рыгор, отец Гжегош, который говорил казанне, и он сказал такую вельмі важную рэч, которая мне засталася назаўсёды, которой хочу з вами подзяліцца. Она про Маісея, она такая вельмі асабістая, она, думаю, дапаможа. Там ідзе гаворка про тое, што бацькі Маісея, маці Маісея, тата, калі ўбачылі яго, што прыгожы адразу пасля нараджэння, і это таксама айцы касцёла кажуць, што да нас адносіцца не столькі там прыгажосць фізічная, колькі прыгажосць такая духовная. Як там народжанае дзіця малое можа быць прыгожым, але для бацькоў ён быў прыгожы. І ў нас ласка Божая дзейнічае, так што мы для Бога таксама прыгожыя заўсёды. Вось гэты маленькі Маісей, паводле загада фараона, павінен быў, як кожны хлопец, быць забіты. Яго маці, хаваючы яго, ложачы у кош, там ёсць такія канкрэтнае апісанне таго, як яна той кош там падрыхтавала, але няма апісання таго, як яна яго там паклала. І вельмі такая цікавая дэталь, што хоча за ўсё абвінула яго ў папірус. Вось мой сабрат кажа, што папірус — гэта звой. Так выглядалі кнігі Бібліі калісьці. І што так як Маісей быў з дзяцінства, з маленства закручаны ў это Божае Слова, так бы знаходзіўся ўнутры это Божае Слова. Так як бы Божае Слово было вакол яго, так і мы пакліканы да таго, каб это Божае Слово было вакол нас, каб мы мелі такую блізкую сувязь, такую зажыласць з этой кнігай, з гэтым папірусам, каб усё вакол нас, яно як бы прабівалася праз это Божае Слово, каб это Божае Слово было таким плашчом, который нас укрывае, каб праз яго мы глядзелі на навакольны свет. І тады будзем захаваныя ад любой смерці, ад любой небяспекі. І тады наша прыгажосць, наша жыццё, яно будзе мацнейшае, чым што-кольвечы, таму што гэта не толькі ўжо наша прыгажосць, наша жыццё, это яго прыгажосць, яго жыццё.